Сярод беларускага люду захоўваецца яшчэ і цяпер асобнае паданне даўніх часоў, якія, пераходзячы ад чалавека да чалавека, зрабіліся такія ж цьмяныя, як і міфалогія старажытных народаў. Я нарадзіўся там і вырас. Іх скаргі і журботныя апавяданні, як і гоман дзікіх лясоў, навявалі на мяне заўсёды змрочныя думкі і з дзяцінства былі маёй адзінаю марай. Стваральнік «Шляхтыча Завальні», адзін з заснавальнікаў новай беларускай літаратуры, Ян Баршчэўскі, нарадзіўся на самай поўначы Беларусі, на берагах таямнічага, загадкавага, запаведнага возера Нешчарда, якое для яго было такой самай крыніцай натхнення, як свіцясь для Адама Мицкевича, з якім, дарэчы, Ян Баршчэўскі быў добра знаёмы ў час жыцця ў Петербурзе. Нарадзіўся будучы класік нашай літаратуры Ян Баршчэўскі на Віцебшчыне у сям'і грэка-каталіцкага святара у той самы год, калі па ўсёй краіне грымела паўстанне Тадэуша Касцюшкі. Навукі малады чалавек спасцігаў у полацкім езуіцкім калегіуме. І ўжо там зразумеў сябе паэтам, пісаў вершы і сам чытаў іх на публіцы. Першая значная спроба пяра – паэма ў класічным стылі «Пояс Венеры». Да нас не дайшла. Адлік самым раннім вядомым вершам даюць «Дзеванька» і «Бунт хлопаў», напісаныя па-беларуску. Вольны час студэнт Ян Баршчэўскі праводзіў у вывучэнні роднага краю. Юнак шмат падарожнічаў, цікавіўся фальклорам, апісваў старажытныя курганы, гарадзішчы, маляваў пейзажы. Адным словам спасцігаў сваю такую незвычайную, дагэтуль невядомую радзіму. Будучы пісьменнік яшчэ паспеў скончыць Полоцкую акадэмію, якая мела універсітэцкі статус і была не толькі значным цэнтрам асветы, але і магутным асяродкам духоўнай апазіцыі царызму. Але ў той час расійскія каланіяльныя ўлады ўжо пераходзілі да паслядоўнай і жорсткай палітыкі канчатковага выключэння Літвы Беларусі з еўрапейскага цывілізацыйнага кантэксту. Папрацаваўшы пасля заканчэння калегіума настаўнікам і гувернёрам, Ян Баршчэўскі пераязджае ў Пецярбург. Тут ён выкладае класічныя мовы, па даручэнні марскога ведамства выязджае ў заходнюю Еўропу, а таксама знаёміцца з Адамам Міцкевічам, які ўласнаручна дапамагаў Баршчэўскаму правіць некаторыя ягоныя вершы. Цягам 4 гадоў з 1840 па 1844 Ян Баршчэўскі займаўся рэдагаваннем штогадовага альманаха «Незабудка», які выходзіў у Петербургу на польскай мове. Як захапленне паэзіі Міцкевіча значна паўплывала на творчасць Баршчэўскага, так знаёмствы і спатканне з Тарасам Шаўчэнкам падштурхнулі яго выкарыстоўваць у сваіх сентыментальных твораў беларускія легенды і паданні. Такім чынам выспявала і нараджалася ідэя галоўнай літаратурнай працы нашага земляка. І неўзабаве яна пабачыла свет. З 1844 па 1846 выйшлі 4 тамы кнігі «Шляхціч Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выкарыстаныя сюжэты народных казак і паданняў ствараюць магічную і непаўторную атмасферу кнігі. Нездарма яе параўноўваюць са знакамітымі «Тысяча і адна ноч». Калі вы яшчэ не чыталі кнігу «Шляхціч Завальня» або «Беларусь у фантастычных апавяданнях», вас чакае адкрыццё цэлага дзівоснага свету паданняў, легендаў,
таємничих історію. Коли ви вже знайомі з цією книжкою, то ви зрозумієте, чому сучасники порівнювали її з сусвітно відомим циклом казок «Тисяча і одна ніч». Його неповторні образи несли в собі мощний заряд національної ідеї. І зовсім не випадково білоруси змогли вперше прочитати Шляхтича Завальню на своїй рідній мові тільки у 1990 році. Перший 40-тисячний наклад цієї книги свідчу, як її редактор, розійшовся за 2 місяці. «Шляхтич Завальня» або «Білорусь у фантастичних оповіданнях» композиційно складається з 38 часток. Гэта апавяданні, лірычныя адступленні, успаміны, аб'яднаныя паміж сабой асобай шляхціча Завальні. Першыя вядомыя вершы «Дзевонька гарэліца», напісаныя па-беларуску. Але ўжо галоўны твор «Шляхціч Завальня» або «Беларусь у фантастычных апавяданнях» ён выдаў па-польску. І што цікава, 1844 год, калі быў гэты твор надрукаваны ў Пецярбурзе, у назве ўтрымлівалася слова «Беларусь», у той час, як яна была забароненая ў Мікалаеўскай Расіі. Пяты і шосты тамы зборніка былі таксама падрыхтаваны аўтарам да друку, але з невядомых прычынаў так і не выйшлі. Аднак гэтая кніга Яна Баршчэўскага не проста збор казак ды легендаў. Яна гімн роднай зямлі, сцвярджэнне яе самабытнасці, непаўторнасці. Гэты твор прадстаўляў народ, што стаяў на парозе нацыянальнага самавызначэння. Ян Баршчэўскі нарадзіўся ў вельмі цікавым куточку краіны, на Полаччыне, краі азёр, лясоў і старажытнай гісторыі. Ён не паспеў, на маю думку, стаць свядомым беларускім патрыётам. Было зарана, ён жыў у канцы 18-го, першай палове 19-го стагоддзя. Тады яшчэ не сфармавалася беларуская нацыянальная ідэя, не толькі ў Беларусі, не было такой сфармуляванай ідэі, але в іншых краінах. Ён быў стыхійным беларусам. Напэўна, таму, што даволі рана пакінуў краіну. Ён выехаў на Валынь, дзе жыў у польскамоўным асяроддзі. Але, што цікава, яго творы, і галоўны, і іншыя творы, наўпрост, наскрозь прасякнутыя беларускім фальклорам. Прычым да такой ступені прасякнутыя, і хоць яны апрацаваныя былі і пададзеныя, в літаратурнай форме рамантызму, тады найбольш папулярнага стылю, але яны настолькі былі звязаны з фальклорам, што перадаваліся сярод розных слаёў грамадства і в рукапісах, і в вуснай форме, і нават трапілі в этнаграфічныя матэрыялы вядомых этнографаў – Семянтоўскага і Шейна. На жаль, у гэты час, калі выдаваўся «Шляхціч Завальня», Ян Баршчэўскі цяжка захварэў на сухот, лікаваўся доўга, але безвынікова, і пайшоў з гэтага жыцця у 1851 годзе беларускі пісьменнік і паэт, адзін з заснавальнікаў новай беларускай літаратуры Ян Баршчэўскі.